Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Шаноўныя слухачы радыё Марыя, 15 верасня у мінскай парафійнай свяцейшай Троіцы і Святога Роха на Залатой Горцы адбыўся 4-ты фестываль хрысціянскай культуры пад традыцыйным дэвізам «Адна культура, адно багацце». Пасля святой імшы пачалася праграма, якая была прысвечана тэме «Сустрэча веры і культуры» і ўключала даклады, дыскусіі і музычныя выступленні. Прапануем паслухаць першы даклад, які раскрыў гісторыю самой святыні, дзе адбываўся фестываль. Кандыдат філалагічных навук Алей Жлудка прадставіў даклад «Касцёл на Залатой Горцы, 160 гадоў. Цэнтр рэлігійнасці і культуры». Пахвалёны Ісус Христос, шановны Ойча Юрый, дорогие парафіяне і гости, умілаваныя браты і сёстры ў Христе. Дазвольце павіншаваць усіх нас са 160-гадовым юбілеем касцёла на Свяцейшай Тройцы і Святога Роха на Залатой Горцы. Наш касцёл быў пабудаваны і асвячаны 1 лістапада 1864 года. Гэтай восенню якраз і спаўняецца яго юбілей. Калі казаць пра парафіяльную супольнасць парафіі на Свяцейшай Тройцы, то яе з'яўленне традыцыі адносіць да канца 90-х гадоў 14 стагоддзя. І калі б мы устанавілі, што парафія была заснавана, напрыклад, у 1394 годзе, то сёлета мы маглі б адзначаць ужо 630-ю гадавіну яе ўзнікнення. Адзначаючы кожны юбілей, заўсёды хочацца пераглянуць пражытае і прыпыніцца на самых важных кропках пройдзенага шляху, каб асэнсаваць здабыткі і страты. Давайце паспрабуем цяпер гэта зрабіць і, вярнуўшыся да вытокаў парафіі, прайсці па гісторыі нашай святыні аж да гэтага часу. У паданні, якое захавалася ў візітацыі нашага касцёла за 1908 год, прыводзіцца больш дакладная дата пабудовы першага касцёла і фармавання парафіі на Свяцейшай Тройцы. Там паведамляецца, што пачатак парафіі святыні пад гэтым найменнем паклаў вялікі князь і кароль Ягайла у 1390 годзе. У тым годзе ён фундаваў у Менску на гары, якая пазней ад наймення святыні будзе названая Траецкай ці ў Траецкім прадмесці, фарны касцёл. Хоць некаторыя сумняваюцца ў гістарычнасці гэтага паведамлення, але в інвентары фарнага касцёла за 1807 год таксама сцвярджаецца, што ён быў заснаваны каля 400 год таму. Пазней, у 1460 годзе, касцёл атрымаў як каралеўскі дар фальварак Чурылавіч ці плябанец недалёка ад тагачаснага Менску. Падчас татарскага нашэсця ў 1505 годзе драўляны будынак святыні згарэў. Як сведчаць ужо тагачасныя дакументальныя крыніцы, на тым месцы у 1508 годзе быў узведзены таксама драўляны касцёл пад тым жа найменнем на Свяцейшай Тройцы. У пісьмовых крыніцах за 1537 год згадваецца адзін з першых мінскіх плябанаў, Ян Мікалаёвы Андрушовіч, які пазней стаў луцкім біскупам. У той час Менская фара лічылася адной з самых багатых у вялікім княстве літоўскім. Стагоддзем пазней у візітацыях інвентарах 1632 і 1636 года даецца апісанне святыні. Гэта быў драўляны крыжападобны ў плане будынак на каменным падмурку. Інтэр'ер упрыгожвалі 3 разныя драўляныя алтары. На хорах былі арганы. Асобна стаяў будынак званіцы з 4 званамі, побач месцілася плябанія, а таксама будынкі, у якіх дзейнічала школа, шпіталь і касцёльнае брацтва у небаўзяцця на Свяцейшай Панны Марыі. Асобны комплекс гаспадарчых пабудоваў складалі стайня і шэраг іншых драўляных будынкаў. Побач з касцёлам знаходзіліся парафіяльныя могілкі. Тэрыторыя яго была абнесена драўлянай агароджай з брамамі. Касцёлу належала вялікая колькасць пляцаў з пабудовамі як на Траіцкай гары, так і в іншых частках горада, а таксама карчма, плябанскі млын на Свіслачы з 3 камянямі, сенажаці, лес і фальварак Чурылавічы альбо плябаня. Апрача тытула на Свяцейшай Тройцы, тагачасная Менская фара в архіўных дакументах згадвалася і пад тытулам у небаўзяцця на Свяцейшай Панны Марыі, а ў 1632 годзе
таксама пад тытулам «Унебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі» і Міхала Арханёла. Апошні драўляны будынак фарнага касцёла пад тытулам «Унебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі» на мінскім прадмесці Траецкая гара каля вуліцы Віленскай быў узведзены ў 1716 ці 1720 годзе ксяндзом Каралем Пятром Панцяржыцкім. І, мабыць, пасля таго, як састарэў і пачаў разбурацца стары будынак. У інвентарах 1784 і 1807 гадоў падаецца апісанне гэтага касцёла. Паводле яго ў плане будынак меў форму кавалерскага крыжа з вялікім купалам у цэнтры. Да асноўнага аб'ёму былі прыбудаваныя 4 капліцы. Галоўны фасад упрыгожвалі 2 невялікія вежы з пазалочанымі жалезнымі крыжамі. Інтэр'ер храма упрыгожвалі 5 драўляных разных алтароў, 2 з якіх стаялі ў капліцах. У галоўным алтары, упрыгожаным пазалочанай разьбою, быў абраз Найсвяцейшай Тройцы, якая карануе Найсвяцейшую Панну Марыю, у срэбнай шаце і ў атачэнні пазалочаных статуй святых Яна і Мацвея евангелістаў. На хорах былі ўстаноўлены арганы на 7 галасоў. Сёння гэта каранацыя Найсвяцейшай Панны Марыі Найсвяцейшай Тройцай пераствораная нашым мастаком і скульптарам Валер'янам Янушкевічам, які наноў увасобіў гэты сюжэт у абразе, які упрыгожвае галоўны алтар нашай святыні. 14 жніўня 1809 года падчас пажару ў Менску касцёл згарэў. Фарны касцёл на Траецкай гары стаў першай каталіцкай святыняй у Менску, якая была страчана ў 19 стагоддзі. Ад касцёльнага комплексу захавалася толькі плябанне і гаспадарчыя пабудовы. З 1 лістапада 1809 года набажэнствы з Траецкай гары былі перанесеныя ў мінскі катэдральны касцёл на высокім рынку. Спробы пабудаваць новы касцёл на Траецкай гары не далі выніку. У 1832 годзе парафія Найсвяцейшай Тройцы перамясцілася ў будынак былога дамініканскага касцёла, які быў ператвораны ў парафіяльны з тытулам Найсвяцейшай Тройцы. Сюды ж былі перанесеныя набажэнствы Траецкай парафіі з Менскага катэдральнага касцёла. У 1842 годзе пад націскам уладаў набажэнствы ў былым дамініканскім касцёле спыніліся і былі перанесены ў невялікую капліцу на парафіяльных залатагорскіх могілках. Сама капліца была узведзеная з дрэва ў 1796 годзе, праз 3 гады пасля адкрыцця могілак і асвячаная пад тытулам усіх святых. Гэта была пабудова ў стылі класіцызму з 4 калонным порцікам і вежай званіцай над уваходам. У алтары знаходзіўся абраз Божай Маці з дзіцяткам. Пад капліцай была зробленая крыпта для пахавання даўніх фундатараў і духоўных асобаў. Капліца набыла статус парафіяльнага касцёла пад тытулам Найсвяцейшай Тройцы. Справа перад уваходам у касцёл была пабудавана драўляная крыта гонтаю з выяваю Божага вока на франтоне каплічка святога Роха, дзе знаходзілася цудатворная фігура святога, якая, як лічылася, выратавала Мінск ад эпідэміі халеры, якая лютавала ў горадзе 1848 і 1853 годах. Трапіла яна сюды са скасаванага касцёла Баніфратараў. Вось як апісвае гэтую падзею ў артыкуле, змешчаным у газеце «Мінскі лісток» за 1890 год ксёндз Харэвіч. Паводле падання, камусьці з мінчукоў прысніўся прарочы сон. Выратаванне ад пошасці можна атрымаць ад святога Роха, статуя якога пахавана ў касцёле Баніфратараў. Яе трэба знайсці і дастаць. Пасля працяглых пошукаў у руінах была знойдзеная драўляная статуя святога Роха. Яе ачысцілі, ва ўрачыстай працэсіі пранеслі па горадзе і перанеслі ў капліцу на Залатой горцы, дзе ўжо былі халерныя могілкі. Пасля гэтага пошасць пайшла на спад. Калі драўляны касцёл Найсвяцейшай Тройцы ў сярэдзіне 19 стагоддзя струхлеў, было вырашана дабівацца будавання новага касцёла. Нягледзячы на ўціск каталіцкага жыцця і забарону новага касцельнага будаўніцтва, біскуп Вайткевіч 6 ліпеня 1861 года здолеў атрымаць дазвол на пабудову новага мураванага касцёла, які быў узведзены за 3 гады, 1861-1864 годах. Па праекце акадэміка Петербургскай акадэміі мастацтваў Сівіцкага кіраваў будаўнічымі справамі ксёндз Гарбачэўскі. 1 лістапада 1864 года святыня была асвячана пад патройным тытулам Найсвяцейшай Тройцы, Унебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі
і святога Роха. Святыня будавалася на сродкі пакінутыя па тэстаменце стацкага саветніка Шымана Леановіча, ягонай жонкі Юзефы, а таксама на ахвяраванне Ігнацыя Лясковіча, Антаніны Камінскай ды іншых. Касцёл быў пабудаваны ў неагатычным стылі. У гэткім жа стылі быў вытрыманы інтэр'ер будынка. Касцёл уяўляў сабой аднанававы, аднавежавы прамавугольны ў плане неагатычны будынак з пяціграннай апсідай і двумя закрыстамі па баках. Дамінантай кампазіцыі стала двух'ярусная вежа-званіца пад шатровым дахам над галоўным фасадам, дзе знаходзіліся 4 званы: Барніслава, Леонард, Стэфан і малы безыменны з надпісам «У год пана 1799». Неагатычны стыль быў вытрыманы і ў інтэр'еры касцёла. Неагатычнымі былі і алтары, амбона і агароджа хораў. На хорах былі ўстаноўлены арганы на 18 галасоў. У крыпце пад касцёлам знайшлі спачын фундатары і ахвяравальнікі святыні. У трох'ярусным галоўным алтары касцёла ў другой палове 19 стагоддзя знаходзіўся абраз Маці Божай з дзіцяткам Езусам у шаце і абраз Найсвяцейшай Тройцы, напісаны на палатне. Бакавыя алтары падзяляліся вертыкальна на 3 часткі. У правым алтары была ўстаноўлена фігура святога Роха. Яе вельмі ушаноўлена свята святога Роха 16 жніўня. На Залатой Горцы ў той час збіраліся тысячы пілігрымаў. У бакавым алтары касцёла ў 19 стагоддзі фігуру святога Роха атачалі фігуры святога Міхала і святога Габрыэля. У левым бакавым алтары на фоне абраза збаўцы стаяла фігура святога Антонія. Злева ад увахода знаходзілася капліца з алтаром гробу панскага. Цвінтар каля касцёла быў унесены драўляны агароджы з мураванай брамай, таксама вырашаны ў стылі неаготыкі. На жаль, пазней гэта брама была знішчаная пасля таго, як была знівеляваная мясцовасць вакол касцёла. Вакол касцёла размяшчаліся могілкі, якія ў 1893 годзе былі закрыты ўладамі. Касцёл перажыў страшэнныя нягоды, але выстаяў. Пры ім была заснаваная знакамітая школа арганістаў, працягвала развівацца траецкая парафія, а колькасць вернікаў складала амаль 9000 чалавек. Касцёл Найсвяцейшай Тройцы, разлічаны 500 парафіянаў, ужо не мог змясціць усіх сваіх вернікаў. І ў 1910 годзе варшаўскі архітэктар Дзяконскі распрацаваў праект новай велічнай дзвюхвежавай трохнавай базілікі з чырвонай вонкавай цэглы ў стылі неаготыкі, разлічанай ужо на 3000 вернікаў. Аднак праект так і не быў рэалізаваны з прычыны рэвалюцыяў і ваенных падзеяў пачатку 20 стагоддзя. 3 мая 1922 года новымі ўладамі было канфіскаванае касцельнае начынне і прадметы з каштоўных металаў, якіх лічылі тады на вагу. У 1937 годзе касцёл быў зачынены, канфіскацыя была прадоўжана. Вынеслі арганы, алтары, касцельнае начынне, знікла і знакамітая цудатворная фігура святога Роха. Варта ўзгадаць імёны светлай памяці пробашчаў касцёла, якія кіравалі Залатагорскай святыняй і душпастырскай працай у ёй з 1809 до 1937 года, каб памятаць пра іх у малітве. Першым вядомым пробашчам быў Ян Харэвіч, які кіраваў касцёлам з 1809 до 1844 года. Пасля яго былі пробашчы Фелікс Мараўскі, Ігнат Сабалеўскі, Міхал Тараевич, Пётр Валіцкі, Філіп Мікалай Тамашевич, Ксёндз Валентынович, Барніслаў Заустінскі, Ян Юзафович, Фердынанд Сенчыковскі, Сымон Макарэвич, Леонар Гашынскі, Казімір Мікалай Міхалькевич. Пасля яго наступіў прагал у дзейнасці парафіі, і толькі пасля паўзы 13 гадоў згадваецца апошні вядомы пробашч Ян Баравік, які кіраваў, як гэта не дзіўна, з 1933 до 1937 года, падчас найбольшых рэпрэсій і да закрыцця касцёла. Праўда, ў 1942 годзе набажэнствы на нейкі час аднавіліся. Але падчас вайны траецкі касцёл быў моцна зруйнаваны. Ад будынка засталіся толькі абгарэлыя сцены, а тэрыторыя могілак была ўзрытая варонкамі ад выбухаў. Пасля вайны будынак крыху падрамантавалі і прыстасавалі пад кнігасховішча. Пасля рэстаўрацыі ў 1983 годзе
будынак касцёла, аб'яўлены помнікам архітэктуры рэспубліканскага значэння, аддалі пад залу камернай музыкі Белдзяржфілармоніі. У апсідзе ў 1984 годзе чэхаславацкімі майстрамі устаноўленыя сучасныя электрычныя арганы. Вокны былі дэкараваны арнаментальнымі вітражамі. 1991 года ў касцёле Найсвяцейшай Тройцы аднавілі набажэнствы, пакуль што ў вольны ад канцэртаў час. А 5 ліпеня 2006 года, згодна з распараджэннем уладаў, з 5 мая таго ж года будынак святыні быў перададзены вернікам цалкам. Пад зямлі былі выкапаны і размешчаныя каля касцёла некалькі надгробкаў з былых могілак. У верасні 2017 года з прылукаў былі вернуты каля дзесятка надмагілляў, вывезеныя туды за савецкім часам. Яшчэ одно надмагілля было знойдзена ў сатарэннях дома нумар 44 паблізу. 31 кастрычніка 2017 года рашэннем адміністрацыі Савецкага раёна за парафіяй Траецкага касцёла была замацавана тэрыторыя, якая дагэтуль належала мінскім тэлефонным сеткам. З моманту аднаўлення набажэнстваў у касцёле пачала фармавацца парафіяльная супольнасць. Першым пробашчам адроджанай парафіі Найсвяцейшай Тройцы стаў святой памяці ксёндз Міхал Сапель. Вакол душпастара, маладога руплівага святара, браслаўчаніна, хутка сабралася сталічная каталіцкая моладзь, якая жадала маліцца на роднай мове і мела такую магчымасць, і каталіцкая інтэлігенцыя. Але тады яшчэ не было літургічных тэкстаў і малітоўнікаў. Таму распачалася праца па падрыхтоўцы беларускамоўнага рымскага імшала, які, дзякуючы руплівасці ксяндза Міхала і яго супрацоўнікаў па літургічнай камісіі, выйшаў у свет у 2004 годзе. Паралельна таксама пад ягоным кіраваннем рыхтаваўся каталіцкі малітоўнік «Ойчэ наш», першае выданне якога выйшла ў 2000 годзе. Цяпер мы маем уже 5-е выданне гэтага малітоўніка. Былі перакладзеныя і выдадзеныя таксама іншыя богаслужбовыя тэксты. Вакол святыні ад самага пачатку гуртавалася беларуская інтэлігенцыя, літаратары, мастакі і музыкі-навукоўцы. Пачало стварацца хрысціянскае таварыства «Беларуская каталіцкая грамада». Плёнам яе дзейнасці стала выданне некалькіх выпускаў часопіса «Хрысціянская думка». Распачалася дзейнасць па ўладкаванні літургіі і набажэнстваў, а таксама ўпарадкаванне аздаблення інтэр'еру будынка. Загучаў арган у выкананні Владзіміра Неўдаха, затым Святланы Немага і Віктара Кісценя. Быў створаны знакаміты залатагорскі хор, якім цяпер кіруе Святлана Шэйпа. Дзякуючы мастацкай даследчыцкай працы нашых музыкаў былі вернутыя з забыцця і набылі новы голас хрысціянскія музычныя шэдэўры нашая музычная спадчына. Навукоўцы і літаратары, нашыя парафіяне ў сваіх публікацыях праславілі гісторыю нашай святыні і хрысціянскай Беларусі. Трэба сказаць, што грунтоўны артыкул па гісторыі Залатагорскай некраполіі і касцёла Найсвяцейшай Тройцы належыць пяру нашага айца Юрія Санько і Алексея Ромін, змешчаны ў нашай веры. 16 жніўня 1998 года фігура святога Роха, цяпер зробленая з металу скульптарам Валер'янам Янушкевічам, зноў заняла сваё месца ў правым алтары. Валер'ян Янушкевіч з'яўляецца таксама аўтарам фігуры Найсвяцейшай Панны Марыі ў левым алтары, стацыя ў крыжовага шляху, укрыжавання і мемарыяльнага знаку перад лесвіцай, якая вядзе на касцельны пляц. Майстар стварыў таксама і абраз Найсвяцейшай Тройцы ў галоўным алтары нашай святыні. З 2000 года ў касцёле Найсвяцейшай Тройцы святога Роха рэгулярна праводзяцца фестывалі духоўнай музыкі «Залатагорская лера». З касцёла Найсвяцейшай Тройцы на Залатой Горцы, як у матачніку, выхоўваліся і ўваходзілі у лучнасць з Богам многія прадстаўнікі беларускага святарства і інтэлігенцыі. Сярод першых залатагорскіх міністрантаў быў таксама сённяшні дырэктар парталу «Католік Бай» ксёндз Александр Улас, які у 1992 годзе распачаў шлях духоўнай фармацыі ў ордэне братоў меншых канвентуальных францішканаў. Той час нярэдка называюць асновай касцёла на Беларусі. Так спора ўзыходзілі тады парасткі паклікання ў сэрцах моладзі. Парафія на Залатой Горцы стала месцам, дзе гэтых веснавых усходаў было асабліва шмат. З гэтай сталічнай каталіцкай супольнасцю звязанае нараджэнне, развіццё і рэалізацыя пакліканняў да служэння Богу ў святарстве ксяндза Анатолія Парахневіча, сённяшняга пробашча Вальковічах, ксяндза каноніка Александра Чайкоўскага, пробашча ў Новаполацку, ксяндза Канстанціна Каракі, пробашча ў Глузку,
ксяндза каноніка Юрія Быкова, пробашча ў Радашковічах, ксяндза каноніка Пятра Шарко, пробашча ў Нясвіжы, ксяндза Олега Жураўска, пробашча ў Наваельні, ксяндза Міколы Гракова, вікарыя Залатагорскай парафіі да нядаўняга часу, а таксама біскупа Віцебска Олега Буткевіча. Шмат у чым пад уплывам прыкладу ксяндза Міхала адкрыў святарскае пакліканне таксама яго родны пляменнік ксёндз Александр Сапель, які належыць да законніцкай супольнасці таварыства Боскага Збавіцеля, сальватарыянаў, і цяпер нясе служэнне ў родным Браславе. На вялікі жаль, парафія і касцёл Найсвяцейшай Тройцы нядаўна панесла вялікую страту, бо 10 снежня 2021 года адышоў да вечнасці першы пробашч, а затым вікарый нашага касцёла ксёндз Міхал Сапель. Вечная яму памяць і збаўленне. Рэлігійнае і культурнае жыццё парафіі набыло новы імпульс пад кіраваннем ксяндза Юрыя Касабуцкага, які быў пробашчам касцёла з 2006 да 2014 года. В тым жа 2014 годзе, будучы ўжо прызначаным дапаможным біскупам Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, 25 студзеня атрымаў біскупскае пасвячэнне. З 2014 года парафію узначальвае ксёндз-канонік Юрій Санько. Сёлета мы адзначаем таксама 10-гадовы юбілей яго служэння ў святыні. За гэты невялікі прамежак часу прароблена грандыёзная праца. Пад яго кіраўніцтвам пачалося актыўнае ўпарадкаванне наваколля інтэр'еру касцёла. Быў зроблены ремонт будынку, на ім быў таксама заменены дах, няправільная канструкцыя якога справакавала з'яўленне трэшчынаў на сценах святыні. Былі добра ўпарадкаваныя могілкі, падчас правядзення місіяў на іх быў усталяваны памятны місійны крыж. Распачалася праца па стварэнні абраза Найсвяцейшай Тройцы, якую выконваў Валерыян Янушкевіч. З 2017 года пад кіраваннем айца Юрія працуе група па вывучэнні святого пісьма. У 2018 годзе у касцёле Святой Тройцы ў Мінску быў перапахаваны прах Магдалены Радзівіл, шырока вядомую ў свой час дзеячкі беларускага культурнага руху і мецэнаткі. Магдалена Радзівіл фінансавала розныя перыядычныя выданні на беларускай мове, спрыяла выданню беларускіх аўтараў, аказвала матэрыяльную падтрымку розным дабрачынным арганізацыям, шпіталям, кляштарам, адчыняла школы з беларускай мовай навучання, спрыяла будаўніцтву храмаў, інтэрнатаў і прытулкаў. Штогод увосень праводзяцца фестывалі хрысціянскай культуры. Наша парафія стала натхняльным прыкладам і ўзорам для іншых касцёльных структураў у Беларусі. Нягледзячы на ўсе хвалі і буры, на ўсе цяжкасці напады зла, наш човен, якім кіруе Христус, упэўнена ідзе да сваёй прыстані, да Бога. Дзякуй за ўвагу. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.